Увесь перыяд нерасту супрацоўнікі брэсцкай абласной інспекцыі аховы жывёльнага расліннага свету вялі штодзённы маніторынг за выкананнем заканадаўства па абмежаванні лоўлі рыбы на вадаёмах рэгіёна. На жаль, для многіх гэтыя абмежаванні аказаліся амаль што пустым гукам. Яны імкнуліся выкарыстаць сітуацыю ў сваіх мэтах, за што і паплаціліся. За нераставы перыяд інспектары затрымалі 82 браканьера, у 8 выпадках праваахоўнікі завялі крымінальныя справы. Цяпер браканьераў чакае не толькі буйны штраф. Праўда, пераважная большасць аматараў рыбалкі адносяцца да справы як да баўлення вольнага часу і не разумеюць з тых, хто прыходзіць на рыбалку, каб атрымаць нажыў. Сярод іх Александр і Марыя Дзедзюкі. Ужо шмат гадоў сямейная пара разам захапляецца рыбалкай. Сам процесс, поймите. Часто Обычно такой, если уже такая нормальная, там есть такой-то, да, а обычно маленькие заручили и брать не будем. Просто родители. Как с браконьером относитесь? Конечно, отрицательно. на воздухе побыть, на природе, полюбоваться красотой, простором, воздухом. Самое главное. То есть, если не поймали ничего, ничего? Нет, ничего страшного. В магазине есть. Што ж тычыцца забарон падчас нерасту, то яны працягваюць яшчэ дзейнічаць на лоўлю сома. С 19 мая по 20 июня текущего года введен запрет на вылов сома в связи с его нерестовым периодом. Практически у всех уже рыб нерестовый период закончен, но сом, бывшая рыба, которая была внесена не так давно в Красную книгу, он только начинает нереститься. Температура воды для нереста сома необходима от 18 градусов и выше. Поэтому, уважаемые рыболовы, если вам в ходе рыбалки случайно на крючок попался сом, будьте добры, пожалуйста, его отпустить. В противном случае только один вред, нанесенный природе изъятием сома в нерестовый период, составляет 12 базовых величин. Супрацоўнікі брэсцкай абласной інспекцыі аховы жывёльнага расліннага свету звяртаюцца да ўсіх неабыякавых людзей. Па заўважаных фактах браканьерства адразу паведамляць у інспекцыю з указаннем месца, дзе гэта адбываецца. Таму што толькі агульнымі намаганнямі можна абараніць і зберагчы прыроднае багацце для нашчадкаў. Юрый Печур, Алексей Рыбкін, тэлерадыёкампанія «Брэст».